Прывітаннечка, гэта крынж тыдня. Тут мы збіраем і абвяргаем самую махровую прапаганду, якая гучыць з боку беларускіх чыноўнікаў і праўладных журналістаў. Каб быць у курсе, падпісвайся на Еўрарадыё у Ютубе і ў Інстаграме. Там кожны дзень шмат цікавага. Ну а цяпер мы пачынаем. Паслухай прапагандыстаў і падумай наадварот. Асабліва, калі прапагандысты распавядаюць, як белорусам пашанцавала с цяперашняй уладой. Это вовсе не значит, что сейчас вот государство отказывается от своих социальных обязательств, начинает, как говорится, стричь купоны с людей. Но вместе с тем эта ответственность, она должна быть солидарной. То есть, если у нас республика, общее дело, значит, мы несем солидарную ответственность. А государство уже, в свою очередь, как высшая форма организации жизни людей, должно обеспечить их базовые права. Право на труд, право на бесплатное здравоохранение, право на бесплатное образование. Никто эти безопасность, никто эти достижения Беларуси, суверенные, которые действительно существуют, под сомнение не ставит. За дасягненні Шпаковскі выдае тое, што ў Беларусі працуюць школы, а людзей не забіваюць на вуліцах. Але нават на гэтыя базавыя напраўду рэчы грошай ва ўладаў ужо не хапае. Шаноўны грамадзянін, калі прапагандыст кажа, што дзяржава не збіраецца стрыгчы купоны, чакай новых падаткаў. Начальнік вайсковай акадэміі Геннадзь Лепяшко вырашыў паказаць, які ён круты. ВНТБ апублікавала ролік, у якім генерал страляе ў ціры. На адным з пісталетаў можна прачытаць надпіс «Retay Mod 92». Ох, тут даже отдачи нет. Вы чулі? Генерал кажа, што там нават аддачы няма. І вядома, што няма. Retay Mod 92 – гэта стартавы пісталет, які страляе толькі халастымі патронамі. Закрыць мішень з такой зброі нельга нават калі ты генерал. Ну а вось што было далей. Ролик з генералам Лепяшко даздымаў брытанскі рэжысёр Гай Ричи. Сейчас ты пожалеешь о том, что не родился бабой. Как и положено безмозглому ты не разбираешься в ситуации. А теперь ты начинаешь сморщиваться. И твои маленькие яички сморщиваются вместе с тобой. Это потому, что на боку твоего пистолета написано «Муляж». А на боку моего пистолета написано «Desert Eagle». Калибра 50. Уловить здесь тебе нечего. Вместе с твоими яйцами. А теперь отсюда. Што чыноўнікі думаюць пра Лукашэнку? Зразумець гэта лепш дапаможа відэа з удзелам памочніка Лукашэнкі па фінансава-крэдытнай сферы Валерия Бельскага. Экономика работала, где-то около 4 миллиардов долларов. Так точно. Мы получили. От 4 миллиарда долларов, да, без малого получили профицит. Бельскаму 53 гады. Ён доктар эканамічных навук. І ён, як школьнік, ускаквае перад Лукашэнкам, каб адказаць на пытанне. А чаму нельга адказаць седзячы, спакойна, з павагай да сябе? Падаецца, што ў чыноўнічай галаве суцэльны крынж. Беларускія спецназаўцы схадзілі ў басейн. Там іх для нечага пафатаграфавалі. Гэта ўжо само па сабе крынжова. Фотарэпартаж пра тое, як спецназаўцы схадзілі ў басейн. Але далей болей. Публікуючы здымкі, нехта вырашыў схаваць твары гэтых смелых людзей. Пасля такога адны пытанні. Навошта фатаграфаваць тых, чые твары нельга паказваць? І навошта блёрыць твары, калі вы ўпэўненыя, што вас 80% і вы перамаглі? Старшыня цэнтра выбаркама Ігар Карпенка ўразіў альтэрнатыўнай матэматыкай.
Ён паведаміў, што на кожнае месца ў тэрытарыяльных выбарчых камісіях прэтэндавала па 11-12 чалавек. Дапаможам Ігару Васильевичу лічыць правільна. Усяго ў камісіі хацела трапіць 1935 чалавек. Камісій 153. Конкурс у 12 чалавек на месца атрымаўся б толькі тады, калі б камісіі складаліся з аднаго чалавека, а гэта відавочна не так. Карпенка, нагадаем, раней быў міністрам адукацыі. Лічыць галасы беларусаў ён збіраецца у лепшых традыцыях Лидии Ярмошиной. Все точно так же, практически никаких таких нововведений для граждан в этом плане не будет. Канстытуцыйны рэферэндум не дае забыць пра сябе. На гэты раз тужлівым сола на баяне. Тут, як кажуць, no comments. Гэта быў крынж тыдня на Еўрарадыё. Праз пару дзён будзем разбірацца з наступнай порцыяй хлусні і прапаганды. А пакуль усім міру, разборлівасці і добрых праўдзівых навінаў.